Сьогодні у Святої Євангелії почуємо, як Ісус чинить чудо. Напевно, и мы маем есть особливые просьбы, особливые молитвы. Поэтому доверим Богу к этому всему и просим
просять, та сапраўды в нашым жыцці адбыўся хоць маленькі цуд. А гэтую святую імшу ахвяруй за ўсіх парафіях, просячы для кожнага з нас Божага благословення, ласки, здоров'я і опеки найсвятейшей Паны Марії. Перапросім Пана Бога за ўсе нашы грахі, каб мы годна маглі скласці гэтую найсвятейшую ахвяру. Спавядаюся Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, ушитком и занятанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, за всюды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Людям доброй воли, хвалит Тебе, благословляет Тебе, кланяется Тебе, прославляет Тебе. Дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне антинародный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца. Які береш на себе грехи і силу, змилуйся над нами. Які береш на себе грехи і силу, прийми моління наше, які святиш праворучайця. Змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Молимся. Боже наш Отче, Ти учинив нас дітьми святла, дякуючи ласці усиновлення. Не допусти, как нас огорнула темра неправедности, але допоможи, как мы завсёды жили в святле Твоей правды. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живі і владает у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Аминь. Читание книги мудрости Соломона. Покольки Бог не створил смерти, и Он не тешится со злобы живого, бо Он створил усё для життя. Створені світу мають у собі здоров'я, нема у їх знішальної отрути.
ни володарство померлых на земле. Справедливость бессмертная. Бог створил человека для несмертности, учинил его образом своей вечности. Але про заздрість дьявола у світ увійшла смерть. І зазнають її тие, хто має з ним уділ. Это Слово Боже. Дякую Пану Богу. Возвеличуся Иване, вот я не знаю. Возвеличуся Иване, вот я не знаю. Возвеличуся Иване, вот и не спарил, и не достоин Богом моим потешаться с ним. А не ты вывел затклани душу мою, и уратовал життю мою сироты, кто сихотить умоил. Возвеличуся Иване, вот и я не знаю. Спевайте Пану вы, я уверенная, памятайте про святость Его. В гнев Его крылами храним, а ласкавость Его всю життя. Увечері приходить плач, а раніця й радость. Возвеличуся Иване, вот и я не знаю. Почуй, Пане, и світлися надо мною, Пане, будь мне допомогой. Ты нарекание мое сохранил наконец. Пане Боже мой, буду хвалить Тебя вечно. Возвеличуся Иване, вот и я не знаю. Читання другого послання святого апостола Павла до Коринтян. Брати, покольки ви переповнені усім, вірою і словом, і познанням, і всілякой старанностью, і любов'ю вашою до нас, то будьте переповнені этой лаской. Вы ведаете одну ласку нашего Пана Иисуса Христа, что и Он, хоть был богатым, стал бедным для нас, как вы узбагатились ягоным убодством. Бо не про то оговорка, как вы робили полегку іншим, а себе покидали в аутизм. Але как была ровность, теперь ваш достаток допоможе их нестаче, как их недостаток допомог так само вашей нестаче. Как была ровность, як написано, кто собрал шмат, не имел лишнего, и кто мало, не имел нестачи. Это Слово Божье. Дякую Пану. Alleluia, alleluia, alleluia.
Читання Святого Євангелія по Богу Марка. У той час, коли Ісус ізноў пераправіўся ў човне на другі берег, сабралася да яго мноства народу. А быў ён каля мора. І вось прыйшоў адзін з кіраўнікоў сінагогі па імені Яір, і, убачыўшы яго, упаў да ягоных ног і моцна прасіў, кажучы: «Дачушка моя памірае, прыйдзі, ускладзі на яе рукі, каб яна выздаравела і жыва». І пайшоў з ім Езус, а вялікі натоўп ішоў за ім і ціснуліся да яго. А пэўная жанчына, якая хварэла на крывацёк 12 гадоў і шмат выцерпела ад многіх лекараў, патраціла на іх усю маёмасць сваю, аднак нішто не дапамагло, і ёй станавілася нават горш. Пачуўшы пра Езуса, яна падышла ў натоўпе ззаду і дакранулася да ягонай вопраткі, бо казала сама сабе: «Калі хаця б дакрануся да яго вопраткі, выздаравею». І адразу ж спыніўся у яе крывацёк, і адчула яна ў целе, што выздаравела ад хваробы. Езус жа, адразу адчуўшы, што моц выйшла з яго, звярнуўся да народу і сказаў: «Хто дакрануўся да маёй вопраткі?» І вучні ягоныя сказалі яму: «Ты бачыш, што народ ціснецца да цябе, і пытаешся, хто дакрануўся да мяне». Але ён аглядаўся навокал, каб убачыць тую, якая зрабіла гэта. Жанчына ж спалохалася і задрыжэла, бо ведала, што сталася ёй. Яна падышла і упала перад ім і сказала яму усю праўду. Ён жа сказаў ёй: «Дачка, вера твая уратавала цябе. Ідзі ў спакоі і будзь здаровая ад хваробы сваёй». Калі ён яшчэ гаварыў, прыйшлі ад кіраўніка сінагогі і сказалі: «Дачка твая памерла, чаго ты яшчэ турбуеш настаўніка?» Але Езус, пачуўшы сказаныя словы, кажа кіраўніку сінагогі: «Не бойся, толькі вер». І не дазволіў нікому ісці за сабою, апрача Пятра, Якуба і Яна, брата Якуба. І прыйшоў ён у дом кіраўніка сінагогі і ўбачыў мітусню, плач і вялікае галашэнне. І, увайшоўшы, сказаў ім: «Чаму мітусіцеся і плачаце? Дзіцё не памерла, але спіць». І смяяліся з яго. Але ён, выгнаўшы ўсіх, узяў з сабою бацьку і маці дзіцяці, і тых, хто быў з імі, і ўвайшоў туды, дзе было дзіцё. І, узяўшы дзіцё за руку, сказаў ёй: «Талітаку», што значыць: «Дзяўчынка, табе кажу, устань». І адразу ж устала дзяўчынка і пачала хадзіць. А было ёй 12 гадоў. І замерли ў вялікім здзіўленні, а ён сурова загадаў ім, каб ніхто пра гэта не ведаў, і сказаў, каб далі ёй есці. Гэта слова Пана. Сёння мы чуем у Евангелии, што як толькі дзе паяўляўся Езус, то збіраўся вялікі натоўп, збіралася мноства народу. Канешне, розныя інтэнцыі, розныя просьбы былі, але сённяшні Евангелии мы чуем два асаблівых здарэння, якія адбыліся пры сустрэчы з Езусам. І гэтыя два цуды паказваюць асаблівую рэч, якая таксама ёсць прысутная ў нашым жыцці. Першы цуд, які адбыўся, это калі кіраўнік сінагогі па імені Яір прыйшоў да Езуса, упаў да ягоных ног і прасіў, таму што дзяўчынка яго, дачушка яго памірала, і прасіў, каб услаў на яе рукі, каб яна выздаравела і жыла. Як жа гэта сітуацыя вельмі падобная да нашага жыцця. Бо не раз
калі штосьці станецца, то мы менавіта па прыкладу гэтага Яіра прыходзім да Пана Бога, становімся на калені і просім, каб Бог выслухаў. Прыходзім і просім, каб адправілася святая імша, просім іншых, каб таксама далучыліся да гэтай асаблівай малітвы. У гэты момант просім таксама заступніцтва святых, каб гэта малітва была выслухана. І сапраўды, як жа мы падобныя да сённяшняга Яіра вельмі часта, калі прыходзім і просім Пана Бога аб малітве за нашых блізкіх, за тых, хто патрабуе асаблівым чынам ласкі і здароўя. Але таксама, акрамя малітвы, мы сёння чуем, што Яір просіць, каб Езус прыйшоў і склаў на дачушку рукі. Это таксама вельмі важна, каб не забывацца ў нашым жыцці, як хтосьці патрабуе прыйсці па благаслаўленне, але таксама паклікаць да сваіх хворых святарам, каб ён паспавядаў, намасціў і таксама удзяліў святую камунію, каб разам з Езусам Христом перажываць сваю хваробу, але перадусім, каб атрымаць умацненне. Можа, часамі забываемся пра гэты вельмі важны сакрамент, як намашчэнне хворых, і вельмі часта гаворым, як сённяшнія гэтыя людзі, якія сабраліся і прыйшлі, і гавораць: «Дачка твая памерла, чаго ты яшчэ турбуеш настаўніка?» І вельмі часта адкладваем гэты сакрамент на апошнюю хвіліну. А трэба ведаць, і сёння Езус гаворыць: «Не бойся, толькі вер». І вельмі часта, як прыхожу дзесьці у кватэру, то ў пад'ездзе, як хтосьці спаткае, то першае пытанне, якое гучыць да мяне: «Хто ў нас памёр?» І так думаю, і заўсёды адказваю: «Ну я не да памерлых іду, я перадусім да здаровых». І гэта вельмі важна, каб усвядоміць і папросту паглядзець на вялікую важнасць узмацнення праз гэты сакрамент. Поэтому ніколі не павінны мы шкадаваць нашага часу на малітву за нашых блізкіх. Таксама маем другі цуд, калі пэўная жанчына, якая хварэла на крывацёк, таксама падышла да Езуса, дакранулася яго вопраткі і потым атрымала аздараўленне. Ведаеце, часта молімся за іншых, турбуемся, апякуемся і робім, што толькі магчымае, каб толькі дапамагчы іншаму чалавеку. А сёння пытанне гучыць такое: а чи я таксама малюся за сябе? Чи турбуюся, чи, може, часамі дзесьці пагаджаючы, там здароўе будзе і нармальна, і, може, дзесьці забываемся, каб затрошчыцца таксама ў сабе. І хай гэтая жанчына таксама стане для нас такім прыкладам, каб і не занядбоўваць у жыцці духоўным самога сябе. Каб не адкладваць часамі дзесьці: «А, яшчэ трошку, я яшчэ маладая, я яшчэ малады, навошта мне да споведзі, навошта мне да камуніі, вось калі ўжо пастарэю, тады найду час, каб ісці да святой камуніі, каб паспавядацца». Ніколі не трэба занядбоўваць жыцця духоўнага. Але трэба, па прыкладу гэтай жанчыны, хоць і часамі, можа, намі не хочацца, можа, саромеемся прыступіць да споведзі, бо гэта жанчына таксама саромілася. Паводле права, яна ўвесь час з'яўлялася жанчынай нячыстай. І павэтаму не магла быць у натоўпе, не магла да нікога дакранацца, бо праз гэта яна таксама магла учыніць іншых нячыстымі. Але дакранулася да вопраткі Езуса і паказала, што менавіта Бог, чи можна Бога нячыстым учыніць? Ніколі. Але менавіта Ён з'яўляецца крыніцаю святасці і крыніцаю нашага папросту аздараўлення і умацнення. І паглядзіце, як жа вельмі важныя словы сёння пачула гэтая жанчына ў адказ: «Дачка, вера твая уратавала цябе». Увогуле, калі глядзіцца на старонкі Евангелія, то наколькі Езус падбірае словы для кожнага з нас. Добра, напэўна, памятаеце гэты момант, калі Марія Магдалена
ну, вся у розпачі думала, що у храмі Ісуса Христа звертається до садовника і каже: «Коли ти украв Ісуса, покажи, де його». А это был Иисус. И как дойти, и как Мария Магдалина зрозумела, то он сказал вельми простое слово: «Мария». Звернувся вельми лагодно, і вона познала, що це Ісус. Так само пам'ятаю, як після, хіба гэта саме Євангелія була, як мені потім одна жінка після святої мши сказала таке слово: «Ведаете, що 7 годов до меня уже никто дочка не говорил, бо своих батьков уже поховала, и поэтому Иисус як же знаходить пригожее слово для кожного з нас. И поэтому як же вельми важно слухать и читать Слово Божие. Так само, як ми бачимо, натовп приходить до Ісуса. І повстає питання: а для чого я сьогодні прийшов у святиню? Для чого я сьогодні прийшов до Ісуса Христа? У псальмі ми сьогодні співаємо: «Узвеличу Тебе, Пане, бо Ти мене славив». І поэтому кожна свята і мша, особливим чином недільна, це повинна бути удячність Пану Богу за ті ласки, які я отримовую кожен день. І просьба у серце, как дарение, благословил мне, мою сім'ю. Веру в единого Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, всего важного и неважного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, Светлого от Светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и уселился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, следить праворучия Отца, и снова придя в славе, судить живых и померлых, и его володарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворца, яки Зайца и Сына походить, якому разом с Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, яки промовлял раз пророку. Веру в единый святый католический апостольский костел, вызнаю единый крест для отпущения грехов, и шагаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. До Бога нашего Створца с доверием вознесем супольные молитвы и просьбы. Молитесь за той костел, как все его верники здолели распознать Мессию, яку им визнашив Бог. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молитесь за військо нашей країни, как Бог одарил их усіми потребными ласками о апостольском служении. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молитесь за керівників нашей держави, как ввели народ у будущему, у добробытия и покоя. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молитесь за наших добродеев, как сам Бог был для их вознагороды, за все учиненное добро. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молитесь за детей, які відпочивають на канікулах, коли знаходять час для зустрічі з Христом у молитві. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молитесь за нас, тут собраних, щоб у тілу Христових таємницях допомагало нам бути щораз більш чулими до потреб інших і готовими пробачити тим, хто нас покривдив. Тебе просим.
Выслухай нас, Пане. Усемогутный Боже, от Тебе походит усялякое добро. Умацуй нашу веру, как мы были мужными вызнавцами Твоего имя, праз Христа Пана нашего. Аминь. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу офяру принял Бог и Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме офяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Боже наш Отче, Ты пресвятые сакраменты, здійсняєш справу спавлення. Учини, как наше служение было угодным офяры, якую мы Тебе складаем, праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан с вами, И с Духом Твоим. гору сердце, Узносим и до Пана. подякуем Пану Богу нашему. Он это и справедливо. Справды годно это и справедливо, слушна и благоверна. Так мы завсюди и всюди Тебе складали подяку. Пани святый Ойче, усемогутный вечный Боже, праз Христа Пана нашего, боем святости до грешного человечества, народился с Панны Марии, праз свою муку на крыжи вызволил нас от вечной смерти, а праз свое с мертвых повстание дал нам вечное житье. Тому с анелами и архангелами и с усеми святыми мы обвещаем Твою хвалу, разом с ними воскликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осана на вершине, благословенный Твой, кто приходит в имя Пана. Осана на вершине. Справды Боже, Ты святым, криниця усіляної святості, тому в єдності з усім Костьолом у перший день тижня, коли Ісус Христос воскрес и спаслал на апостолов Духа Святого, праз Христа просим Тебе, усемогутный Боже. Освяти эти дары росою Духа Твоего, как и они стались для нас телом и кровью
нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку тебе складаючи ламав и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з этого все, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано». Подобним чином по вечері взяв келих, знов тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите і пийте з його усі, бо это есть келих крови моєї нового і вічного заповіту, яка за вас і за многих буде пролита для отпущення грехов. Это чините на мою память». Это великая таємниця віри. Свою по небесу, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твое присягание. Вспоминаючи смерть і змертвих повстання Твоєго Сина, ахвяруємо Тобі пам'ять життя і келих збавлення, дякуючи, що учинив нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удосконали его в любови разом с Папом нашим Франтишком, Бискупом нашим Казимиром и всем духовенством. Памятай так само про братов, сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці вийшов з этого світу, і дозволим убачити свято обличчя Твоего. Просим Тебе, смилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел в житті вічному, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юсофом и Евранником, со святыми апостолами, со святым Архангелом Михайлом и всеми святыми, які спрадвеку подавалися Тобі, каб з ними ми хвалили і прославляли Тебе, про Сина Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Тобі, Боже Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, през усе веки вечная. Молимся на Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди царство Твое, пусть воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебя, Пане, избав нас от усего слова, дай ласкаво супокой беды наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и закованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Богу Твою благодарствовать и мост и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши,
але наведу костёла Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и благодаришь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, яхай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокоя. Я не вяжуся в братії світу, смилуйся над нами, Ранку Божий, як і вяжуся в братії світу, смилуйся над нами, Божий, як ти віриш на святих братів світу, одари нас супокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословенная покликанная на вечеру его. Аминь. Я не вартий, как ты вошел до меня, а я скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Ты
Молимся. Пане наш Боже, нехай оживить нас святая вяра, якую мы склали и приняли, как на завсёды з'єднане з Тобою у любові, мы приносили плоды, які зостаються навеки, через Христа Пана нашего. Об'яви душпастерські, 13 неділя звичайна. 28 червня у понеділок успомин святого Іринея, епископа і мученика. 29 червня у вівторок урочистість святих Петра і Павла апостолів. У гэты день кожны вернік мае абавязок удзельнічаць у святой імшы і устрымацца ад выканання неабавязковай працы. Святы імшы ў 8 гадзін раніцы і ў 19. 2 ліпеня ў пятніцу урачыстасць Найсвятейшай Анны Марыі Вуцлаўскай, апякункі Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі. 3 ліпеня ў суботу свята святого Тамаша апостола. Праз увесь гэты месяц пасля святых імшаў вечаровых у 19 гадзін адбываецца набажэнства да Найсвятейшага сэрца Езуса. Трывае навенна да Маці Божай Вуцлаўскай у інтэнцыі хутчэйшай ліквідацыі наступстваў пажару, а таксама духоўнай падрыхтоўкі да святкавання сёлетняга агульнабеларускага фэсту, які адбудзецца наступным чынам. 2 ліпеня ў пятніцу 12:00 святая імша, 18:00 святая імша для пілігрымаў, 23:30 працэсія са свечкамі і копіі абраза Маці Божай Вуцлаўскай, 3 ліпеня ў суботу 00 святая імша ў інтэнцыі адбудовы Вуцлаўскай святыні, якую узначаліць старшыня канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі, біскуп Віцебскі Олег Буткевіч. 10:00 святая імша. Усе малітвы і цэлебрацыі будуць адбывацца на парадовым алтары на адкрытым паветры. Адарацыя Пана Езуса ў Найсвяцейшым сакраменце у інтэнцыі нашай радзімы будзе адбывацца наступным чынам в сераду, суботу і нядзелю з 14 до 19 гадзіны, іншыя дні з 14 до 21. Звяртаемся з просьбай запісацца на дзяжурства. Зноў трошку появіліся праблемы, хто бы мог. Дзякуй вялікім за дапамогу. На гэтым тыдні прыпадае першы чацвер месяца, дзень малітваў аб пакліканні да службы Божай, першая пятніца месяца, дзень малітваў да сэрца Езуса, першая субота месяца, дзень малітваў да Маці Божай. Дзякуем за ахвяраванне на будову, за супольную індывідуальную малітву, за спеў і аправу літургічную, за прыбіранне капліцы тэрыторыі вакол яе і тых, хто дзяжурыў. Памолімся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, імяніны, юбілеі, хто чакае нарадзіў дзяцей. Памолімся за дабрадзею і ахвярадаўцаў нашай парафіі, а таксама аб новых дабрадзеях будаўніцтва санктуарыяў Божай міласэрнасці і за нас, даручаючы кожнага паасобку абедзе Маці Божай Ружанцовай і святога Арханёла Міхала. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні, будь нам абаронаю, супраць спакусы і пастак свого духа. Покорно просим, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ сваюць па свеце. Пан з вами, І з духом твоим. Нехай благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Коли захочеться наш шлях землі,
Пан Єсу укритий у найсвятейшим сакраментом. Доручаємо Тобі усі наші просьби, наші молитви і дякуємо Тобі за усі ласки, які ми отримуємо кожен день. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Христе, вислухай нас. Отче зліва Божа, світлиці світу Божа, смілуйся над нами, Духу Святий Божа, святая Тройця Божа, смілуйся над нами, серця Ісуса, святайся сердечного, смілуйся над нами, серця Ісуса, Богоні Діви Матері Духа Святим створенає, смілуйся над нами, серця Ісуса, за Словом Божим Христос нас єднає, смілуйся над нами, серця Ісуса, ясніжний вічний, смілуйся над нами, серця Ісуса, святий Бога, смілуйся над нами, серця Ісуса, святого найвищого, смілуйся над нами, серця Ісуса, Домі Божий право неба, смілуйся над нами, серця Ісуса, величніше Богіша милости, смілуйся над нами, серця Ісуса, справедливості і любові славниця, смілуйся над нами, серця Ісуса, добрині і любові повної, смілуйся над нами, серця Ісуса, усіх злодобрий растемная, смілуйся над нами, серця Ісуса, усякої хвали найдостойнішає, смілуйся над нами, серця Ісуса, благодари з'єднані усіх серця, смілуйся над нами, серця Ісуса, у яких усі скарби мудрості і милості, смілуйся над нами, серця Ісуса, у яких уся повнота апостола, смілуйся над нами, серця Ісуса, уподобання Отця Небесного, смілуйся над нами, серця Ісуса, сповна
нами. Сердца Иисуса, умилостивление за грехи наши, смилуйся над нами. Сердце Иисуса, наполненное славами, смилуйся над нами. Сердце Иисуса, сладчествами нашими слушанное, смилуйся над нами. Сердце Иисуса, послухнянное аж до смерти, смилуйся над нами. Сердце Иисуса, дивное праведное, смилуйся над нами. Сердце Иисуса, принесёшься с утешением, смилуйся над нами. Сердце Иисуса, житёю воскрешение наше, смилуйся над нами. Сердце Иисуса, супокоивая грани наши, смилуйся над нами. Сердце Иисуса, живая вера за грехи наши, смилуйся над нами. Сердце Иисуса, спавление преклонения исполняется, смилуйся над нами. Сердце Иисуса, надея притоками поливает, смилуйся над нами. Сердце Иисуса, радостью всех святых, смилуйся над нами. Хвалу Божий, який береш на себе і святу, даруй нам, Пані. Хвалу Божий, який береш на себе і святу, вислухай нас, Пані. Баранку Божий, який береш на себе і святу, смилуйся над нами. Єзу тихий і покорне серця, Учини серце наше, Твоего подобными. молимся. У всемогутный вечный Боже, для нас сердца наимилейшего Сына Своего, на хвалу як веру, якую Он складает Тебе за нас грешных. Змилуйся над теми, кто просит Твоей милосердности, и даруй Ему имя Сына Своего Иисуса Христа, який с Тобой живи и благодарец на веки вечные. О Єзу наймилейший, откупитель роду людского, глянь на тих, кто покорно схиляется до подножия Твоего алтаря. Мы Твоя властность, и Тебе належить хочем. Сьогодні кожен з нас щиро віддається найсвятішому серцю Твоєму, так ще більше з'єднатися з Тобою. Многие зовсім не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебе, поглощаются заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу найвостаннейший, и притули усіх до святого серця Своего. Благодаром будь нам, о Єзу, не только верникам, які ніколи не отступились от Тебе, але й сыном однотравным, які Тебе покинули. Да поможи проблем, вернусь в отцовский дом, и не сгинули от дня старших и голоду. Будь благодаром для тих, хто помилковать рознесло да отлучился от Тебе. Приведи их до пристанку правды и единства веры, как будто настала одна учат и один пастырь. Одари костел Твой беспечной свободой, дай всем народам супокой и сгоду,
Учини, каб на ўсёй зямлі ад краю да краю адзін узносіўся голас. Хвала Божьему сердцу, праз якое пришло для нас избавление. Ему хвала и пошана на веки. Аминь. Святый Боже, святый моцный, святый несмиренный, смилуйся над нами. Святый Боже, святый моцный, святый несмиренный, смилуйся над нами. Святый Боже, святый моцный, святый несмиренный, смилуйся над нами. От пожару тьмы заразы, храни нас, Боже, от раздолой несподеланной смерти, стережи нас, Боже. Мы грешные Тебе, Бога, просим, выслухай нас, Боже. Наверно, Маті Божия Будславська. Маті Божия Будславська, Ти вядзеш нас да свайго Сына. Дзякуючы Твайму заступніцтву, мы умацоўваемся ў вере. Дзякуючы Твоей апецы, узрастае наша надзея на канчатковую перамогу добра над злом ва ўсім свеце і ў нас саміх. Дзякуючы Твайму падаванню, мы напаўняемся любов'ю і дабрынёй. Просім Цябе, Святая Марыя, аб тых ласках, якія патрэбны нам для збаўлення і для жыцця ў годнасці дзяцей Божых. Заступіся за нас перад сваім Сынам, так ён выслухаў усе нашыя просьбы, якія згодныя з воляй Божай. Дапамажы нам, наша Святая Пані, жыццём і малітваю яшчэ больш наблізіцца да Твайго Сына і да Цябе, апякункі нашай Айчыны. Амин. Дзень 5. Шчаслівыя міласэрныя. Пане Езу Хрысте, сваім вучэннем і ўласным жыццём Ты абвясціў, што ў свеце, у якім мы жывём, існуе любоў. Любоў сутыкнулася з цярпеннем. На крыжы Ты прамовіў словы: «Ойча, прабач ім, бо не ведаюць, што робяць». Гэта было укаранаваннем Твайго вучэння ад міласэрнасці. Маці Божая Будслаўская, Маці міласэрнасці, Ты асаблівым чынам набліжаеш людзей да любові, якую абвясціў Твой Сын. Менавіта да Цябе звяртаюцца людзі са сваімі просьбамі, якія Ты цярпліва выслухоўваеш. Маці міласэрнасці, будь заўсёды з намі ў кожнай нашай патрэбе, асабліва тады, калі нам патрэбны любоў і міласэрнасць. Маці міласэрнасці, молися за нас. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, але избавь нас от злого. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословенная Ти між женщинами, і благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была справедливу, теперь и завсюди, и на веки вечные. Аминь. Боже, новый заповедь.
что нам розум не тлумачить, святое имя все, Богу вечно мудрой Сын, благослови вам, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от них походит, Отцу вечного святла. Аминь. Молимся. Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покинул нам исполнить свои муки. Просим Тебя, да поможи нам так ушановать святые таємниці Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували в себе плён Твоего откупления, який живешь и владаешь с Богом Отцом, у едности Духа Святого, Бог през усе веки вечные. Аминь. Alleluia.